Не катэхеза з ксяндзом Андрэем Бураком. Не урок, але размова. Простыя адказы на складаныя пытанні. Пахвалёны Єсус Христос. Хвала Христу. Щиро вітаємо наших слухачоў і ютуб-гледачоў канала Радыё Марыя у нашай пастаяннай перадачы «Не катэхеза» з нашым нязменным суразмоўцам ксяндзом Андрэем Бураком. Всіх сардэчна вітаю. І вось у мінулы раз у нас была такая цудоўная тэма пра фінансы, пра сямейны бюджэт. Хто яшчэ не глядзеў, калі ласка, запрашаем паглядзець. А сёння мы паразмаўляем пра роўнасці і няроўнасці мужчыны і жанчыны ў розных сферах нашага жыцця. І вось, ксёндз Андрэй, да вас першае пытанне як да святара. А перад Богам мужчына і жанчына роўныя ці не? Касцёл добра навучае пра тое, што кожны чалавек унікальны, не толькі справа мужчыны і жанчыны, але кожнай асобы, кожны непаўторны, кожны умілаванае дзіцё Божае. І у гэтай разнастайнасці мы маем роўнасць да годнасці чалавечай, да любові Божай. То есть мы розныя, але вось гэтая доступ да Божых ласкаў, доступ да збаўлення, яно адкрыта перад кожным. То есть Бог не выбірае людзей, скажем так, што вось хтосьці яму падабаецца, хтосьці не, але кожны індывідуальны, але перад Богам, скажем, гэта не роўнасць у аднастайнасці, але роўнасць у ласкі, у любові, якую Бог дае кожнаму чалавеку. Ну вось, а калі спусціцца, скажем так, крыху ніжэй і ўзяць касцёл, каталіцкі касцёл там вось у прынцыпе, то мы бачым ужо тут няроўнасць, што мужчыны і жанчыны займаюць вельмі розныя пасады і, скажем, для мужчын прывілеяў іх адназначна больш. Ну, таму што, як мінімум, жанчына не можа быць ані святаром, і ў касцёле, у прынцыпе, што датычыцца там літургіі, то, нейкае там служэння, то не могуць несці вельмі такі маленькі кавалачак там нейкага служэння. Адкуль гэта ўвогуле ўзялося і чаму гэта так сталася? Можа, неправільна так судзіць. Мы добра называем у касцёле служэнне. То есть гэта не пэўна нейкая годнасць, скажем, да, перад Богам, скажем, ці прывілей нейкі, але добры ёсць тэрмін і папы рымскага, да, сервум серворум, то есть слуга слугаў, той, які служыць касцёлу, той, які служыць Богу. І самі пасады ў касцёле, скажем, святарская, біскупская, яна таксама не дае гарант адносна збаўлення, але дае пэўную функцыю служэння Пану Богу. Зразумела, што праз пасаду чалавек таксама атрымлівае ўладу не толькі чалавечую, але таксама пэўную боскую, да, дзе Бог праз святара, скажем, удзяляе ласкі, праз сакраманты ёсць гэтай прабачэнні граховых і так далей, ёсць пэўная ўлада, якой надзяляецца чалавек, але зноў жа кажу, што гэта не справа збаўлення, да, то есть не абавязкова, што святар бліжэй да Божага валадарства, чым просты чалавек. Чаму так у касцёле? Напэўна, гістарычна, можа, дзесьці быў перагіб, да, скажем, адносна ролі жанчыны ў свеце ўвогуле. Тут не толькі справа касцёла, касцёл знаходзіцца таксама сярод людзей, якія па-рознаму адносіліся і разумелі сутнасць чалавека, сутнасць асобы, і вынікаючы з гэтага, дзесьці, можа, роля жанчыны занядбоўвалася, да, адносна адукацыі, скажем, адносна нейкага меркавання, вось, каб запытаць жанчыну пра пэўныя пытанні. Але ёсць таксама пэўныя рэчы, устаноўленыя Богам, Христом. Можам задацца, чаму Христос выбраў так апосталаў, мог бы выбраць і жанчын. Так жадаў Бог. Да. Вось ёсць нейкія моманты, які ў касцёле
касцёле не могуць быць зменены, таму што паходзяць, скажем, з пэўнага закону Божага. І тут больше справа не тое, каб штосьці змяняць кардынальна, як разумець, што гэта азначае, да? Што азначае сама паслуга святарская, што азначае пазуха дыяканская, што азначае служэнне ў касцёле, якая роля свецкага у літургіі нават, да? У розных абрадах і у ролі евангелізацыі і так далей. То есть гэта ўжо справа самого касцёла. То есть сам статус касцёла і на сённяшні дзень не можам сказаць, што ўсё так жадаў Бог, да? Вось ёсць удзел чалавека, вось, але ёсць нейкія Божыя таксама законы, якія чалавек пытаецца нейкім чынам тлумачыць, і таму з часам ёсць пэўныя змены, да? На даны момант, напрыклад, і другі Ватыканскі сабор, ён жадаў разглядаць, да, люд верны ўжо як адзіны народ, да, ролю у святарстве Езуса Хрыста, да, што не толькі святары і біскупы вырашаюць пэўныя духоўныя справы ці ролю касцёла, але таксама стараўся ўключыць і падкрэсліць ролю светскага чалавека ў жыцці касцёла як еднасці. А апошнія гады і папа Францыск таксама вялікую ролю пачаў разглядаць ролю жанчыны, да, у розных структурах касцёла, і таму апошнія гады шмат жанчын пачалі займаць пэўныя пасады у Ватыкане, у дыкастэрыях, вось, дзе калісьці такога можа не было. Ну, але ўсё роўна, вось, напрыклад, гадамі, вякамі нават, можна сказаць, мужчыны былі, нават калі разглядаем светскіх асобаў, мужчыны былі міністрантамі і служылі пры алтары. Напрыклад, зараз, калі я добра памятаю, то некалькі год таму быў дазволены акалітат для жанчын, але ўсё роўна гэта, як бы, скажем так, было прынята, калі няма ўжо мужчын, там, калі нейкі недахоп, да, там, тады можа гэта жанчына рабіць. Але ж, калі, іх хапае, то, як бы, і не вельмі. Вось, як вы думаеце, гэта, так, з боку жанчын, можа, гэта не вельмі так, ўсё роўненька такое занядбанне. Я так не лічу, можна сказаць, што я мужчына, да, вось, проста мне не зусім зразумела, чаму мы павінны займаць, не ведаю, ёсць пэўныя ролі, якія выконвае святар умоўна, да, любы свецкі можа сказаць, а чаму там мы не можам без святара цэлебраваць імшу, напрыклад. Тоже можна сказаць, да, то есть некая ветка, да, якую вось занялі, самі сабе, можа, дзесьці прыдумалі, аб чым нам могуць сказаць, не ведаю, там, нашы браты-пратэстанты, да, вот, што мы самі сабе там прыдумалі пэўнае святарства, і гэтак далей, яны крыху іначай гэта ўспрымаюць. Але самі пасады, што святарскае, што служэнне пры алтары, не з'яўляюцца пэўнай, скажем, крыніцай да збаўлення, да? Нейкі спосаб служэння ў касцёле, але калі чалавек не міністрант, не святар, не значыць, што ён пазбаўлены Божай ласкі, да? То есть кожны займае пэўную ролю, і не скажам, што штосьці больш важнае, штосьці менш важнае, да? То есть кожны ў касцёле, як на літургіі, так і у евангелізацыі з'яўляецца важным, да? Вот, штосьці выконвае біскуп, штосьці выконвае святар, штосьці належыць для пробышча, штосьці належыць для вікаря. Я тоже магу наракаць, вось, чаму я вось не пробышч, вот, чаму на парафіі вось пэўныя правілы я павінен падпарадкавацца пробышчу, да? Чым ён лепшы за мяне, да? Чаму ён мае большую юрыдычную ладу, чым я тоже святар, да? Вось, таксама бачым пэўную нероўнасць, але кажу пра іерархію, і гэта нероўнасць не датычыць збаўлення ласкі Божай, то есть ніхто не можа мне пазбавіць, да, што вось ты не пробыш, то табе камуню нельга там прымаць ці ўдзяляць, да? Ці калі б так было, гэта ўжо злоўжыванне, да? Ці хтосьці б сказаў, ты жанчына, то вось камуню толькі для мужчын, да? То есть гэта ўжо злоўжыванне, якое мы выкарыстоўваем, да? То есть не Божа нейкая справа. Чаму да канца такі падзел? Мне таксама цяжка сказаць. Можам сказаць, што і
псіхалогія розная, да, то есть нейкае ўспрыняцце нашай эмоцыі і так далей. Чаму штосьці гістарычнае слажылася, то есть няма нідзе пэўных правіл, што жанчына не можа дапамагаць у літургіі, да? Мы кажам толькі пра святарства, якое належыць толькі мужчынам, мы кажам пра установу Божую, да? Якую не касцёл устанавліваў, да? А само служэнне ў літургіі дазволена, няма такога прадпісання, скажем, што Божы закон, што вось у святыні павінен служыць толькі мужчына, да? Жанчына вось прыслугоўваць не можа. То есть гэта ўжо нашы нейкія, скажем, правілы. Чаму такія нормы? Магчыма, нашы біскупы, увогуле касцёл дзесьці кіруюцца таксама традыцыяй, да? Ёсць пэўныя традыцыі, якія шмат вякоў, скажем, былі, і змяняць усё радыкальна. Таксама ці гэта варта, можа, дзесьці варта цаніць традыцыі. Тыя, хто б жадае, тыя, хто крыўдзіцца, можа, варта было б таксама з імі паразмаўляць, да? Скажем, калі жанчына там крытыкуе, ці вось чаму ёй нельга, варта паразмаўляць з гэтай жанчынай, увогуле з людзьмі, і паглядзець прычыны, да? Ці гэта прагненне сэрца, ці гэта толькі амбіцыі, напрыклад. Я не ведаю, да? То есть тут стоіла б паразмаўляць. Мы, напрыклад, былі ў гэтым годзе на днях моладзі ў Гродні, на Дзевітоўкі, там служаць айцы, і там прыслугоўваюць дзяўчаты вось разам з хлопцамі, і няма ніякага канфлікту. Скажем, напэўна, і хлопцаў хапае, і дзяўчаты. То есть гэта не перашкода. Вось, і калі ёсць такая патрэба, жаданне, напэўна, можна праз дыялог штосьці ўводзіць. Але вельмі важна, каб гэта было штосьці здаровае, да? Часам ёсць людзі, якія маюць крыўды. Тут не толькі служэнне ў касцёле, і жанчыны, і мужчыны. Можа быць крыўда на святара, можа быць крыўда на касцёл, нейкія амбіцыі, якія мы прапагандуем, выказваем нейкія крытыку, а в итоге не жадаем добра не для касцёла, не для супольнасці, а просто нашы нейкія вось памкненні, што нас дзесьці абмяжоўваюць, а самі прабіваемся, скажем, не для добра іншых людзей, да, вось таму што нам так хочацца. І тут варта неяк узважваць, скажем так, разважаць і супольнасці, да, што калі на парафіі жанчыны моцна жадаюць служыць пры алтары, ёсць такая патрэба, тады, наверно, трэба штосьці змяняць. Але калі гэта просто нейкі чалавек просто сам, такой патрэбы няма, і гэта нейкія толькі амбіцыі, эгаізм, не ведаю, нейкая крыўда, ці такое добро будзе, пэўныя змены, да, якія ці правядуць пазней да добра, я не ведаю. Вось, а яшчэ такое пытанне цікавае да вас, да чалавека адукаванага, які ўжо бачыў шмат у свеце. У Беларусі вось прыкладна 50 на 50 мужчын і жанчын. А калі мы прыходзім у касцёл, нягледзячы на тое, што вось, калі ласка, служыце там, можаце там быць міністрантамі, можаце яшчэ, нейкія ёсць такія прывілеі, пра якія вось вы казалі, жанчын у касцёле больш. Вось, як вы гэта патлумачыце, і ці гэта пытанне толькі беларускага такого грамадства і касцёла ў Беларусі, ці гэта ў свеце таксама так, і чаму яно так неяк дзіўна атрымліваецца? Такі жаночы касцёл. Мне здаецца, сама натура жанчыны, скажем, пабожнасць жанчыны, духоўнасць, яна больш такая, скажем, да, што жанчына наведвае святыню, яна больш эмацыйная, скажем, нейкія повязі, і сам дух літургіі можа ёй бліжа, скажем, наведваць святыню, быць там, праводзіць час, прысвячаць час на малітву і гэтак далей. Калі ў гісторыі таксама бачым тыя святыя жанчыны, да, вось яны так цалкам адданыя вось Богу, скажем, да, іхная повесь, гэты вось мацярынства, повесь такого жаночага сэрца, неяк можа лягчэй раскрывае гэтую сутнасць Бога. Мужчыне можа тут не толькі, што яны там менш пабожныя, скажем, а напэўна сама
дух літургіі ці рэалізацыя сваёй пабожнасці, скажем, духоўнасці, яна крыху, напэўна, іншая, да, вось, і можа мужчыне складаней больш часу праводзіць на малітве, да, то есть жанчына ад гэтага, ну, для іх гэта больш бліжэй, гэта мае думкі, да, і таму, скажем, мужчына альбо ходзіць у святыню, альбо не ходзіць у святыню, вось, да, то есть такая рэч, а жанчына, ну, ёсць нейкая патрэба, то есть жанчына, якая наведвае, ну, можа быць пабожна, можа не быць пабожнай, да, то есть такія рэчы. Ну, напэўна, неяк так, да. Ну, тэндэнцыі ёсць у свеце, ну, кажу, напэўна, сэрца жанчыны, яно больш такое, скажем, чулае, больш адчувае гэтую духоўнасць, патрэбу Бога, да. Мужчына больш такі рацыянальны, які ўжо альбо пазнаў Бога, скажем так, альбо не пазнаў, і таму самі рэчы духоўныя таксама дзесьці далей. Гэта і плюс і мінус, да, бачым, што калі рэч заходзіць пра загаворы, пра забабоны, жанчына таксама больш, скажем, адкрыта на гэта, да. І зноў жа, вось, на мою думку, гэта сам унутраны свет жанчыны, вось такі духоўны, ён больш гэты свет патаемны, свет духоўны, яна больш адчувае, да, правільна, неправільна, часам вось вядзе ў дрэнную рэч, да, нейкай магіі, варажбы, забабонаў, дзе жанчыны больш чулыя да таго, што можа стацца, а з другога боку больш можа адкрыцца на тую праўду, тую духовасць пазнання Бога, да, вось штосьці, што жанчына больш адчувае, вось гэта моя думка. Ну, дзякуй. А зараз вось плаўна перайдзем ад касцёла у такую больш светскую сферу, у нашае светскае такое грамадства. І там таксама назіраем такой, ну, падзел, так? Падзел на, ну, вось, напрыклад, пра мужчынскія і жаночыя прафесіі. І ёсць такія прафесіі, якія вось лічацца канкрэтна мужчынскімі, ёсць прафесіі такія, ну, жаночыя. А на вашу думку, калі жанчына, напрыклад, па нейкім прычынам, па жаданню сэрца, вось яна кажа, я хачу працаваць в цеху на заводзе. Або мужчына, ён кажа, пайду выхавацелем у дзіцячы садок, ну, працаваць. Ці гэта норма, ці гэта выбар? Або, у прынцыпе, можа і не трэба так рабіць. Можа, вось жаночыя прафесіі для жанчын, а мужчынскія яны для мужчын. Гэта стэрэатып, ці гэта, у прынцыпе, выбар кожнага чалавека, якую прафесію выбраць? Ну, кожны трэба індывідуальны падыход браць, глядзець на свае сілы, здольнасці, жаданні, но я б усё ж такі штосьці дзяліў, не згодна, скажем, з пэўнай традыцыі, але, ну, такая фізіялогія ці так створаны чалавек, што не ўсё нам карысна, да, то есть мужчына дзесьці па натуры больш сільны, да, там, ну, такая фізіка, да, у чалавека, так Бог стварыў, і, ну, мне, напрыклад, ну, не то, што непрыемна назіраць, але шкада вось гэтых жанчын, якія там на стройках цягаюць штосьці цяжкое, да, ну, можа, штукатуры там лягчэй, ну, я не ведаю, можа, гэта таксама вельмі складаная праца, але жанчына, якая цяжка працуе, ўсё ж такі гэта ўплывае на здароўе, да? На мужчынскае таксама, але жанчына паклікана і дзяцей нараджаць, і выхоўваць, і я не думаю, што гэта добра сказваецца на, скажем, вось асобе, да, вось на фізічным стане жанчыны, і ў такім выпадку я б пазбягаў, да? То есть калі ёсць магчымасць захаваць здароўе ці тое, што там насіць цяжасці, ну, жанчыне ўсё ж такі больш сказваецца на ёй, чым на мужчыне, якому такую працу рабіць лягчэй. Ну, калі жанчына вельмі моцна жадае там тонамі цягаць, ну, яе выбар, ну, з нашага пункту гледжання касцёльнага чалавек павінен дбаць пра здароўе, да? То есть калі штосьці шкодзіць яго здароўю, такога трэба пазбягаць, да? Гэта таксама пэўныя злоўжыванні атрымліваюцца. Зразумела, можа быць сітуацыя, дзе чалавек не можа знайсці працу, да, такую добрую для сябе. Гэта таксама і абавязак працадаўцы, да, ствараць умовы бяспечныя для працаўнікоў, калі ёсць небяспекі на працы, ёсць нейкія шкодныя рэчы на працы, да, гэтага трэба пазбягаць.
то есть таким бы чынам я кіраваўся, да, что з маёй натуры, скажем, что я жанчына, штосьці мне не карысна як жанчыне, да, вось что лягчэй зробіць мужчыну, у такім выпадку, ну, варта, каб не выбіраць тое, што шкодзіць мне як асобе, вось такім бы я кіраваўся. Ну, а калі мы уже загаварылі пра тое, што жанчына паклікана нараджаць дзяцей, тут зноў ёсць такое спрэчнае пытанне. Што калі, напрыклад, жанчына кажа аб тым, што яна не хоча, ну, не то, што там нараджаць дзяцей, а калі бачыць сваю перспектыву ў сваёй кар'еры, ну, напрыклад, яна таленавіты хірург, ну, або там юрыст, неважна якой прафесіі, але яна кажа пра тое, што не гатовая нараджаць дзяцей, там даглядаць за хатай, бытам, мужам, а хоча на дадзены момант ці ў прынцыпе ў жыцці рабіць кар'еру. Ці, напрыклад, калі жанчына выбірае там немаўля нарадзіла і яго пакідае на няню, на сваякоў і кажа пра тое, што я пайшла рабіць надалей кар'еру. З аднаго боку, ну, жанчына гэта маці, а з іншага боку гэта таленавіты хірург, ну, напрыклад, які ратуе жыцці. Ці гэта правільна абіраць вось кар'еру на карысць мацярынству, выхаванню? Ці гэта зноў жа стэрэатыпы такія, які кіруюцца, што мужчына, ён павінен працаваць, зарабляць, будаваць там кар'еру некуды ўверх ісці, а жанчына глядзіць за дзецьмі, бытам. І, ну, скажу з пункту гледжання як хрысціянства, мне не вельмі падабаецца слова кар'ера у сэнсе, што чалавек жадае сягнуць. То есть кар'ера як самарэалізацыя, кар'ера як жаданне заспакоіць свае амбіцыі, да? Ну, то есть я вось жадаю стаць лепшым лекарам. Для чаго, да? Ратаваць жыцці. Хорошо, то есть я просто сам тэрмін кар'ера ў сэнсе. То есть калі чалавек з пункту гледжання нашага хрысціянскага жадае рэалізоўваць некую пакліканне любові, да? Жадаю дапамагаць людзям, да? Вось бачу свае здольнасці, якія жадаю рэалізаваць для гэтага свету, каб штосьці палепшыць, да? То есть просто не кожны чалавек у слова кар'ера укладае якраз такі служэнне. Часам гэта рэальныя амбіцыі, дзе чалавек жадае стаць лепшым за іншых, напрыклад, да? Ці зарабіць шмат, альбо заняць пэўную паставу, атрымаць нейкую прэмію, не знаю, стаць лепшым і гэтак далей, да? То есть важна таксама глядзець на мэты. Па-другое, ну, чалавек павінен сам сабе адказаць, да? То есть калі я жадаю служыць людзям вось такім чынам, аддана праз 24/7, то задаць пытанне, ці я жадаю ствараць сям'ю. Тут, ну, ёсць пэўная ахвяра, вось, альбо сям'я, альбо, скажем, служэнне. Касцёл не здарма, то есть мы кажам пра цэлібат як установу касцёльную, не божую, але установу, якая скіравана на карысць для валадарства Божага, да? То есть святары рыма-каталіцкія не жэняцца не просто так, что папа так пожадаў, да? Вось касцёлу так вот по приколу вот так вот сделать, але каб мець гэты вольны час для служэння іншым людзям, да? То есть нейкае добро, аб якім Бог не прасіў, скажем, да? Касцёл сам да гэтага прыйшоў для таго, каб служыць іншым людзям. То есть бачым пэўную ахвяру на карысць касцёла, на карысць валадарства Божага. Але таксама гэта і ў жыцці светскіх, да, то есть чалавек дзесьці павінен ацаніць, то есть што жадаю рэалізоўваць. У мяне, напрыклад, бабуля была настаўніцай, якая не мела сям'ю, і, напэўна, можа б і не змагла мець, у сэнсе, што вельмі аддана служыла школе, дзецям, да якіх яе скіроўвалі, да? То есть гэта, гледзячы на яе жыццё, ну, гэта займае шмат часу, да? І зразумела, што было пэўнае занядбанне адносна дзяцей, адносна мужа і так далей, да? Ці магчыма цалкам аддацца сваёй працы
і пры гэтым мець сям'ю. Зразумела, што можна гэтыя, ну, дзесьці знайсці мяжу, да, то есть мець сям'ю і дзесьці служыць іншым людзям. Ну, гэта павінен сабе чалавек адказаць, да, чаго я жадаю, што жадаю ахвяраваць, вось куды жадаю класці свае сілы. Бо ў жыцці мы робім пэўныя абавязкі, складаем пэўныя прысягі, да, сужанства, дзе мы абяцаем адзін аднаму вернасць, падтрымку, еднасць з пэўнай асобай. Пазней, калі вырашаем нараджаць дзяцей, таксама бярем на сябе гэты дабравольны абавязак выхоўваць дзяцей, да, то есть не можа быць так, што 3 гады ў сужанстве, мне надоело, то детей в детдом, вось, мужа куда-нибудь и будаваць кар'еру, да, то есть никто нас не прымушае, то есть и не можа быць, что нас прымушаюць узяць абавязкі выхоўваць дзяцей, напрыклад, да. Гэта наш выбор, ну, если мы такі выбор зрабілі, то, зразумела, мы бярем на сябе гэты першасны абавязак выхоўваць дзяцей, і калі дзеці патрабуюць часу, ну, не можам сказаць, што мне ўсё роўна, да, гэта ваше жыццё, а я вот жыву, як я жадаю, да, вось мае меркаванні там змяніліся. То есть трэба на пачатку даць адказ сабе, жадаю служыць людзям як хірург, калі ласка, да, дзесьці ад чагосьці ў жыцці адказваюсь. Але, ну, той самый у сям'і, да, жадаю быць добрым бацькам, добрай маці, жадаю быць добрым мужам, жонкай, таксама ад чагосьці ў жыцці адказваюсь. Жадаю там быць святаром, таксама чагосьці адказваюсь. То есть гэта дзе не ўзяць, ёсць гэтая пэўная ахвяра для пэўнага дабра, якую мы складаем. І, ну, тут трэба загадзя вырашыць, да, то есть калі я камусьці штосьці абяцаў, склаў прысягі сужанскія, абяцаў, скажем, выказаў гэтае жаданне даваць бацькоўскую любоў, ну, гэта тое, што я абяцаў, і тое, на што могуць разлічваць іншыя людзі. Вось на гэтай мяжы чалавек павінен, ну, сабе вырашыць, што ён жадае. То есть калі жадае жанчына, скажем, служыць, калі ласка, ніхто не можа яе прымусіць да сужанства, нават яе бацькі, напрыклад. Бачым у касцёле з першых вякоў ёсць гэтыя дзевы, да, то есть жанчыны, якія, ну, цалкам служылі касцёлу, да, вось, якія на карысць, скажем, добра супольнасці адмаўляліся ад таго, каб ствараць сем'і, нараджаць дзяцей. А ў тыя часы ўсё ж таки нараджаць было, ну, нейкай галоўнай функцыі, нейкай патрэбай жанчыны, да, то есть жанчына у гэтым бачыла сваю рэалізацыю, але для добра касцёла, скажем, супольнасці, хрысціянства жадалі служыць. Ну, зноў жа, іх выбар, да, вось, жадаеш так аддана служыць, ну, трэба штосьці ахвяраваць. Вось так. Ну, а калі жанчына стварыла з мужчынам, яны стварылі сям'ю. Тут пачынаецца самае цікавае. І вось ад самых пачаткаў, як вось вы адносіцеся, як святар, як сын, які бачыў таксама выхаваны сям'і, да такой градацыі балючай, як мужчынская і жаночая праца. Ну, тое, што датычыцца быту, выхавання дзяцей. Вось мужчынская і жаночая праца, яны ўвогуле існуюць? Я лічу, што існуюць у сэнсе не можам зраўняць мужчыну жанчыну, сказаць, што вось мы аднолькавыя, да? І было б неправільна таксама адзін аднаго патакаць чымсьці. Гэта не значыць, што хтось адзін павінен ўсё рабіць. Але, ну, жанчына так створана, гэта мацярынства, гэта повязь з дзіцём, нейкае разуменне, можа, не розумам, але вось сэрцам, да, нейкае жаданне захаваць дзіця, нейк выхаваць яго і гэтак далей, што не заўсёды ёсць, скажем, у мужчыне, да. Пазней нейкая, ну, скажем, расположанасць жанчыны да гэтых, ну, не хатніх абавязкаў, але стварэнне гэтага, скажем, хатняга ачагу, да, і ёсць рэчы, якія жанчыне проста прасцей рабіць, вось, да, згодна з яе фізіялогіяй, згодна з тым, як яна створана, штосьці лягчэй рабіць мужчыне. Я б не столькі дзяліў, што гэта абавязак жонкі, да, але у сямейным быту, напэўна, б кіраваўся
тым, што каму лягчэй, да, ці хто як загружаны. Ну, то есть калі мне лягчэй, не ведаю, дом прыбіраць, ну, напэўна, лепей, каб я гэта выконаў. Я менш сілаў затрачваю, менш там эмоцый і так далей, і магу гэта выконваць. Тут не справа мужчына, гэта жанчына. Вось, то есть варта дзяліць так, хто на што здольны. Вось, нейкім такім чынам. І, напэўна, было б недобра таксама адзін аднаго прыніжаць, ну, не ведаю, ось мне гэта лёгка даецца, я гэта ўмею рабіць і магу іншага прыніжаць, а вось ты гэта не робіш. Или мы дзелім папалам, ну, не заўсёды гэта таксама будзе справядліва, да? Што чалавек, які гэта не ўмее рабіць, ці з гэтага моцна церпіць, скажем, вось мы падзялілі пополам. Вроде справядліва, а з другого боку трудозатраты, сілы, да, нейкі маральны стан чалавека, ён, ну, скажем, закранаецца. Ну, гэта справа дыялога, да, дзе сужонкі, падтрымліваючы адзін аднаго, размяркоўваючы працу, ну, здольныя дамовіцца. То есть было б дрэнна, да, што муж прыходзіць, кажа, што я грошы запрацаваў, все, што па дому, гэта не мой абавязак, да. То есть, напэўна, можна праз дыялог знайсці пэўную мяжу, дзе, скажем, гэтая гармонія можа наступіць. Вось, зразумела, што хатні быт гэта таксама справа вельмі складаная. Вось, ну, нейк так. Ну, гэта вельмі цудоўна вы заўважылі пра дыялог, пра тое, што ўвогуле ўсё ў сям'і вырашаецца вось праз дыялог, але тут яшчэ такая ёсць заканамернасць, ну, мне здаецца, якая пакаленнямі яна перадаецца, што вырастаюць хлопцы, ну, і кажам пра нейкі там інфантылізм гэтых хлопцаў, маладых потым мужчын, потым мужоў, якія бачаць, напрыклад, у сваёй сям'і, што бацька быў на працы, ён маладзец, ён запрацоўваў грошы, а мама, напрыклад, таксама была на працы, але мама прыйшла потым, завязала фартух, памыла падлогу, прыгатавала вячэру, памыла потым посуд, за ўсім прыбрала. І калі потым ён стварае сваю сям'ю, вось гэты малады хлопец, ён, у прынцыпе, такой бездапаможнасці, да, апынаецца, таму што, ну, мама гэта ўсё рабіла, ён там, можа, калісьці там пабыў халасцяком, ну, там за сабой прыбраў пару разоў, але калі ён сустракае жонку, часта можна назіраць такое, што ён кажа жонцы, што а моя мама так заўсёды рабіла, моя бабуля так заўсёды рабіла, я ніколі не мыў падлогу і не буду мыць яе і тут. І далей гэтая сям'я зноў нараджае хлопца, гэты хлопец зноў бачыць, што мама ўсё рабіла, і калі жонка просіць, што, ну, памый падлогу, ты ж таксама можаш. Ну, гэта ж проста зрабіць мужчыне, ну, гэта не гваздзі там жанчыне забіваць, да. Ён кажа не. І так па коле. Як гэта кола можна разарваць? Ну, сапраўды, гэта вельмі складана, таму вельмі добра таксама, калі ты, хто жадае жаніцца, выйсці замуж, неяк таксама апынаюцца ў быце сям'і, дзе чалавек нарадзіўся. Напэўна, сям'і з бацькоў таксама шмат чаго можна ўбачыць, і пазней сабе, як маладому чалавеку ці маладой дзяўчыне даць адказ, ці жадаю такога мужа бачыць, да? Ці пасля гэтага хатняга быту дома з бацькамі, там, нарачонага, нарачонай, ну, можна на нейкія пытанні паразмаўляць, да? Мне здаецца, тут не столькі, можа, толькі справа, ці бацька дома працаваў, ці не, ну, мог бы вельмі цяжка працаваць дзесьці, дзе дома, ну, скажем, ну, не рабіў па прычыне стомленасці, ну, не ведаю, чалавек там, хто там, якіх там... Камбайнёр. Ну, напрыклад, ну, цяжка працаваў 12 гадзін, не знаю, на заводзе, у цеху, там, жарка, цяжасці цягаў, ну, магло бы, да, па справядлівасці, скажем, але, мне здаецца, дзеці таксама адчуваюць павагу, да, то есть, калі муж, які вяртаецца дадому, праяўляе чуласць да жонкі, праяўляе павагу да яе працы, да, што, ну, не ведаю, яна добра сочыць за домам,
ўсё гэта спрытна робіць, ён выказвае гэтую павагу і сярод дзяцей, да, што дзякуе жонкі, дзякую, што ўсё так добра, да, цэніць труд, які учынены, да, цэніцца, што, не ведаю, жонка здольная больш працаваць, чым ён. Ну, у сэнсе дзіця таксама адчувае, да, можа, не зусім разумее, чаму ён там падлогу павінен мыць, але разумее, што мыць падлогу гэта важна, да? Ці труд мамы дома ён цаніўся, да? Што бацька гэта той, хто цэніць труд, і не той, хто кажа, што гэта абавязкі жонкі, да? То есть сын здольны тада зразумець, што ну тое, што яго маці рабіла, яно моцна цанілася дома, да? Ну можа таксама казаць, што вось я недастойны падлогу, да? Але ну, ёсць нейкая павага да гэтай працы. То есть, напэўна, гэта больш важна, каб дзеці бачылі гэтую павагу бацькоў, павагу да таго, што бацькі робяць адзін да аднаго для сям'і, да? То есть, калі бацька дацэньвае труд жонкі, то, напэўна, дзеці таксама прынамсі адчуваюць, што ну, тое, што маці робіць, гэта важна, да? То есть, калі гэта і належыць жонкі, то гэта трэба цаніць, да? То есть, калі б ужо гэта толькі з дома ўзяў, да? Што вось бацька гэта не рабіў, але разумею, што калі і не рабіў, то тое, што не рабіў, павінна цаніцца, да? Вось неяк узнагароджвацца і гэтак далей. Вось. Ну, зразумела, лепей, конечно, каб калі жонка стамляецца на працы, да, што муж все ж таки уключаецца ў гэтыя справы. Ну, ўсё індывідуальна, да, то есть, ну, можа быць, і характары у нас розныя, і ўсё іншае, да, і правільней вось раздзяліць так, каб, скажем, кожны выконваў тое, што яму зручна, да, і нейкім такім чынам. Ну, на маю думку, яшчэ раз паўтару, што хутчэй больш важна вось гэтая павага да таго, што кожны выконвае. І павага да жонкі з боку мужа, гэта можа нават больш важнае, чым нават калі сын будзе бачыць, што бацька робіць, да? То есть, калі яны як воўк з сабакай вось ругаюцца, ну окей, бацька памагаў, он тоже дома скажа, ну окей, памагу, але да жонкі будзе ставіцца як, ну, тая, хто яму павінен, да? Вось я выканаў, то ты тоже павінна, і наадварот, да? Але калі ёсць гэтая павага адзін да аднаго, гэта больш каштоўнае, чым просто выкананне нейкай працы. Ну і калі вяртаючыся да дзяцей, ну, гледзячы так, аналізуючы, найчасцей не толькі бацька вінават, скажам, да, а вось гэтае мацярынства, яно вельмі часта таксама жанчыне не дазваляе, да, скажам, гэтым дзецям даць самастойнасці. Найчасцей маці, яна вось, ну, гэта так Бог стварыў гэтае мацярынскае повежа, да, не дабра сваім дзецям. То есть маці куды больш цяжэй, скажем, адпусціць дзіця, і ёй жадаецца, каб ён быў шчаслівы, каб ён вось усё меў, да. То есть яна здольная і жадае вось за дзяцей шмат што рабіць, да, што за бацькі, што дзяцей да пенсіі не вырасці, і так далей. І ну, вельмі часта якраз такі таксама гэтыя жанчыны ствараюць такія умовы для сваіх сыноў, да, што вось каб яны былі такімі эгаістамі, дзе маці вось муж мог занядбоўваць бацька, а яна будзе пакрываць усё для свайго дзіцяці, да. То есть жанчына здольная, скажем, ненавідзець мужа алкаголіка, а сына алкаголіка будзе любым чынам, скажем, ахоўваць, да. То есть вось гэтая мацярынская повесь, яна часам моцна ўплывае. Якраз такі бацька гэта той, хто найчасцей здольны гэта разарваць, да, скажем, гэтую мацярынскую пупавіну. То есть калі бацька ёсць, то ну, скажем, бацькі прасцей гэтых дзяцей выправіць, скажем, да, у самастойнае нейкую плаванне, вось адказнасць узяць, да, таму што вось гэтай повязі няма. І тут вельмі важна, каб вось разам і муж і жонка, да, вось разам выхоўвалі дзяцей, скажем, не толькі бацька ці толькі маці. Ну, вось яшчэ ўзнікла такая думка, пакуль вы так прыгожа распавядалі, што ну, як жанчына і маці, што часамі за дзіцём прасцей прыбраць самому, чым 10 раз сказаць там складзі на паліцу рэчы, потым ляціш сама гэта ўсё складваеш, тому што гэта 1 хвіліна, і потым атрымліваецца, што дзіця да гэтага таксама ну, прывыкае. І навошта яму складваць на паліцу рэчы, калі прыйдзе мама і нам ўсё сложыць?
Ну, я працуючы з моладдзю тоже так. Ёсць шмат рэчы, якія самому лягчэй зрабіць, чым пераказаць нейкую адказнасць. Вось, таму што трэба тлумачыць. Чалавек, які першы раз робіць, яшчэ 500 пытанняў задаць, да? Ёсць рэчы, якія сапраўды лягчэй самому зрабіць, але ў рамках выхавання ўсё ж такі трэба сябе выхоўваць, што, ну, трэба людзей рыхтаваць, да, то есть калі мы жадаем заставіць пасля сябе тых, хто здольны, тых, хто навучаны, то дзесьці трэба пацярпець, да, каб чамусьці вось навучыць тых, хто ёсць побач з намі. Вось, а яшчэ вы сказалі, што жонка і муж павінны, ну, бацькі, бацька і маці, жонка і муж павінны ўдваіх выхоўваць сваіх дзяцей. А тут такое, зноў жа, у роўнасцях і няроўнасцях мужчыны і жанчыны узнікае такое пытанне вострае, а хто павінен вырашаць, колькі гэтых дзяцей будзе ў сям'і? Вось калі, напрыклад, муж кажа, што там хачу 5, а жонка кажа, я ўжо нарадзіла 2, і я стамілася там і здароўя, і хто гэта павінен, ну, як касцёл на гэта глядзець, і, ну, хто гэта павінен увогуле вырашаць? Ну, ці можа гэта вырашаць, напрыклад, жанчына адна сама? Ну, касцёл кажа, што бацькі павінны вырашаць, да? То есть ні касцёл, ні супольнасць не могуць вырашаць за бацькоў нараджаць ім дзяцей, не нараджаць, адкладаць нараджэнне патомства і так далей. Як сярод бацькоў, ну, тут сапраўды гэта справа дыялогу. Я не люблю гэтыя традыцыі, можа, свецкія, не свецкія, да? То есть калі кажуць, што жонка нарадзіла сына для мужа свайго і так далей, ўсё ж такі справа дзяцей, ну, гэта справа сям'і, да? То есть дзе бацькі, жадаючы дзяліцца любоўю, якая ёсць паміж імі, жадаюць вось перадаць гэтае жыццё, пазней любіць гэтае дзіця. Гэта не справа толькі жонкі ці толькі мужа, да? То есть бацькі разам вось жадаюць гэтае жыццё пераказваць, і дзіцё гэта плён двух людзей, да? То есть мужа і жонкі, і, скажем, гэтае права і жаданне павінна, ну, слухацца абоіх. Ну, так як Бог стварыў так людзей, што жанчына выношвае гэтае дзіця, ну, напэўна, ну, не то, што ёсць прывілей, ну, дзесьці мужу больш варта прыслухоўвацца, да? Ну, нейкія аргументы з боку жонкі, ну, скажем, такія павінны быць. Ну, гэта справа дыялогу, да? То есть не можа быць эгоізм, што толькі муж жадае, ці толькі жонка жадае. Вось гэта павінна быць сумеснае рашэнне, дзе бацькі, узвесіўшы, скажем, да, гатовы і жадаюць гэтае жыццё пераказваць. Дзякуй вялікі, гэта трэба было пачуць. Ну і апошняе пытанне на сёння. Вось мы размаўлялі пра роўнасці і няроўнасці мужчыны і жанчыны. А ці патрэбная гэта роўнасць паміж мужчынам і жанчынам? Ці трэба да яе ўвогуле імкнуцца? Ці гэта проста такая нейкая утопія і дзіўнае прагненне? Ну, мне вельмі падабаецца, калі жанчына любіць сваю жаноцасць, да, не жадае быць мужчынам, скажем так, а мужчына любіць, ну, тое, што мужчынскае, да, і якраз такі нас прыцягвае тое, што, ну, не іншыя хлопцы, да, скажем, а жанчына, дзяўчына, якую стварыў Бог, і наадварот, і вельмі важна вось тое, што згодна з натурай, то есть як мяне стварыў Бог, гэта палюбіць і ў гэтым рэалізоўваць. Да? Ну, на жаль, ёсць гэтыя тэндэнцыі, рух фемінізму. Ён, можа, быў, ну, на пачатку нейкія сапраўды было і занядбанне, немагчыма жанчыны, скажем, дзесьці вучыцца, дзесьці працаваць, навукай займацца. Зразумела, што гэта занядбанне. Вось, але часам гэтыя нейкія памкненні, рухі, яны перагібаюць у тое, што давайце ўсё зраўняем, да? Ці чамусьці ёсць моцная барацьба, каб вось жанчына займалася тым, чым займаецца мужчына. Ну, ці гэта патрэбна, я не ведаю, да?
да, вось, напрыклад, там спорт, да, ну ці трэба жанчыне бегаць з мужчынай, ну які просто фізычна сильнее, ну гэта не значыць, што ён лепшы там і гэтак далей, просто трэба цаніць вось тое, што мы маем, да, вось калі вось ёсць дзяўчына, вельмі цудоўна, калі яна гэтую дзявоцасць, жаночасць вельмі цэніць, гэтым ганарыцца і гэтак далей. Ці ёй трэба быць мужчынай, ну не ведаю, да, вось да такой роўнасці імкнуцца, ці наадварот, да, вельмі цудоўна, калі мы гарманічна дапаўняем адзін аднаго, да, калі чытаем пра стварэнне света, то бачым, што Бог стварае мужчыну і жанчыну, гэта не два роўных чалавека, да, вось тыя, хто дапаўняюць, да, там напісана, што Бог стварыў Еву, бо Адаму не было адпаведнай дапамогі, да, то есть чалавек створаны, каб дапамагаць адзін аднаму, і вельмі цудоўна, калі мы дапаўняем, мы іншыя і дапаўняем тое, чаго не хапае другой асобе, да, і вось гэтая гармонія якраз таки нам дапамагае быць шчаслівымі, неяк развівацца, рэалізоўваць тую любоў, якую мы пакліканы. Таму, напэўна, трэба імкнуцца да роўнасці ў любові і збаўленні, але не роўнасці, скажам, што ўсе павінны быць як адзін, да, да чаго жадаў, напрыклад, імкнуцца там Савецкі Саюз, да, ураўняць усіх, што для асобы і нас, як людзей, напэўна, не з'яўляецца чымсьці добра. Дзякую вам вялікі за цікавую размову. Пахвалёны Езус Христос. Хвала Христу, всім дзякую. Не катэхеза з ксяндзом Андрэем Бураком. Не урок, але размова. Простыя адказы на складаныя пытанні.